Супрацоўнікі Гомельскага абласнага ўправлення следчага камітэта падчас суботніка прыводзілі ў парадак алею следчых на Рэшыцкім праспекце. Яе высадзілі ў 2017 годзе побач з памятным знакам, устаноўленым у гонар 6-й гадавіны стварэння следчага камітэта. На гэтым месцы ведамства праводзіць розныя патрыятычныя мерапрыемствы, у тым ліку прыняцце прысягі. Таму штогод следчы імкнуцца зрабіць алею больш акуратнай і прыгожай, а таксама дапоўніць новымі дрэвамі. Сёння гэта былі чары. Я сегодня приехала с мамой, чтобы ей помочь садить деревья, выкапывать листья. И я знаю, что это памятник Следственного комитета. Сегодня мама приехала со своими коллегами. Варта дадаць, што напярэдадні прадстаўнікі кіраўніцтва ўправлення следчага камітэта на чале са старшынёй Сяргеем Удовікавым высадзілі тут 10 ясеняў. Сёння яны адправіліся ў Жлобінскі раён на пасадку дрэў на мемарыяльным комплексе «Чырвоны бераг».